Смирно! Первый батальон прямо! Остальные! Направо! На одного линейного дистанции! Равнение направо! Шагом! Открываюць военный парад барабанщики. Гэта выхаванцы Мінскага Сувораўскага военного вучылішча. Ходзяць офіцеры штаба беларускай военной акругі. Многія з іх выконвалі інтэрнацыянальны абавязак у Афганістане. Былі удзельнікамі ліквідацыі вынікаў аварыі Чарнобыльскай АЭС. Сёння яны ў парадным строі. Гэта палкоўнік Юрый Петрович Сенькоў. Напярэдадні свята ён атрымаў гэтае высокае званне. Падпалкоўнік Пётр Мітрафанавіч Брадзіхін і Уладзімір Мількоў. Вось ужо другі раз прымаюць удзел у парадзе ў Мінску. Абодва ўзнагароджаны ордэнамі за службу радзіме ва ўзброеных сілах СССР трэцяй ступені. Такую ж узнагароду мае і майор Сергей Дмітрович Валкагонаў. Афіцэры умеюць наладзіць калектыўную работу, натхніць людзей асабістым прыкладам. Вось на марше парадныя разлікі Мінскага вышэйшага ваенна-палітычнага агульнавайскавога вучылішча. У адной з калон крочыць камандзір курсанцкай роты вучылішча майор Ігар Валентінавіч Унікушын. Ён выконваў інтэрнацыянальны абавязак у Афганістане. За мужнасць і стойкасць узнагароджаны ордэнам Чырвонай зоркі. У парадным строі сержант Владзімір Чыжык. Да паступлення ва вучылішча ён служыў, ваяваў. Узнагароджан медалём воіну і інтэрнацыяналісту ад удзячнага афганскага народа. Цяпер выдатнік вучобы. Побач з ім старшы сержант Александр Чуханаў, сержант Міхаіл Казлоў, ленінскі стыпендыят, сержант Сергей Пянткоўскі. Ён яшчэ ў школе вырашыў стаць ваенным, паступіў у Кіеўскае сувораўскае вучылішча. Цяпер ён намеснік камандзіра ўзвода курсантаў, выдатны спартсмен. А зараз мы бачым, як ідуць у парадным разліку курсанты Мінскага вышэйшага інжынернага зенітнага ракетнага вучылішча проціпаветранай абароны. Больш трох дзесяткаў гадоў у сценах гэтай навучальнай установы рыхтуюць вартавых мірнага неба айчыны. З гонарам гаворыць таварышы пра старшага сержанта Марка Маркава, курсантаў Віктара Махава, рацыяналізатара Александра Белавусава, Рамана Карнавуха і іншых.
усе яны выдатнікі вучобы, маладыя камуністы. Маюць раўненне гвардзейцы мотастралкі. У гады вялікай айчыннай гэты род войск называлі царыцай палёў. І ў мірны час воіны імкнуцца прымножыць традыцыі аднапалчан. Напрыклад, падраздзяленне, якім камандуе капітан Алексей Еўстігнеев, ужо некалькі гадоў запар з'яўляецца перадавым. Сяржанты Георгій Фёдаров, Бахніяр Сафаров, радавы Ніколай Мельнічук удастоены падзяк камандзіру. Савецкія бранятанкавыя войскі нарадзіліся ў дні рэвалюцыі. Яны ўнеслі неацэнны ўклад у разгром фашысцкай Германіі і імперыялістычнай Японіі. Высокіх вынікаў баявой і палітычнай падрыхтоўцы дабіваюцца сёлета воіны-дэсантнікі, якія прыбылі ў горад-герой Мінск для ўдзелу ў ваенным парадзе. Узначальвае парадны разлік капітан Уладзімір Ігнатюгін. На маршы авіятары. У парадным строі офіцеры, сержанты і солдаты подраздзялення, дзе служыць старшы сержант Ігор Нелядзін. У ім служыць і яфрэйтар Александр Фефілаў. У авіяцыі першы год, але ўжо заваяваў аўтарытэт, павагу таварышаў па службе. Ідуць сувязісты. Гэты род войск быў створаны па прамому указанню Уладзіміра Іліча Леніна. За подзвігі ў гады Вялікай айчыннай вайны 303 ваенныя сувязісты ўдастоены звання Героя Савецкага Саюза. 127 сталі поўнымі кавалерамі ордэна славы. І цяпер, у дні мірнай вучобы, воіны-сувязісты імкнуцца памнажаць іх славу. Урачыстым маршам праходзяць выхаванцы Мінскага сувораўскага ваеннага вучылішча. Для першакурснікаў гэта, бадай, першае сур'ёзнае выпрабаванне. Наогул спасцігаць ваенную справу навука нелёгкая. Яны ўпэўнена ідуць выбраным шляхам. Невыпадкова пра сувораўцаў Яўгена Ганчарова, Руслана Каганава, Дмітрыя Радзіонава, віцэ-сержанта Дмітрыя Бабыра, ды і іншых выхаванцаў, гаворыць таварышы, выдатная змена расце афіцэрам.
І ось на площу, якая носить ім'я заснавальника нашої держави, вступає механізованая колона. Строго витримлюючи інтервали і дистанцію перед трибунами, проходять бронетранспортери, бойові машини піхоти, самоходні артилерійські установки, бойові машини зенітчиків, ракетчиків. Керують гэтай тэхнікай учарашнія рабочыя калгаснікі. Многія з іх з дапамогай старэйшых таварышаў у кароткі тэрмін асвоілі складаную ваенную тэхніку, сталі сапраўднымі майстрамі ваеннай справы. Мы только что были сведками марш-парада войска Минского гарнизона. Воины показали бездокорную военную выправку, докладный крок. Яны здольные выконать конституционный обовязок, оборонить родиму. На жаль, и конец 20-го стагодия не принес нам упевненности у мирной будучине планеты. Краины свету по-ранейшему протягивают тратить колоссальные сродки на утримание войсковых формирований. У той час, коли миллионы людей недоедают, находятся за рысой бедности. Сегодня мы живем в больш беспечном свете, чем, скажем, 3-4 года назад. 27 кастрычника этого года у поселку Станьково Минской области была знищена опошняя пусковая установка ракет меньшей дальности СС-23. Таким чином, договор поміж СССР і США по ліквідації ракет меншої дальності виконаний. Гэта була першая у гісторії зброя, ад якої чалавецтва адмовілася добраахвотна.